Каю! Уотершипський узгорок. Война! Початок Война! конца. Война! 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 Пяток Война! захрас у відежі. Бядак. Калі скажа нешта карыснае, адразу перадай нам, Ханна. Зубы кіпцюры не дапамогуць. Толькі словы адолець напад той змогуць. За словы будучыню прыйдзецца аддаць. Заплаціць сябр, нам застанецца сумаваць. Пляваць, што ты даў слова, гваздзік. Нельга весці войска крываўніка ў Уотершип. Калі адмоўлюся, ён заб'е вас са спарцінай. Нашы жыцці нішто побач з бяспекай чарады. Я стаміўся выбіраць паміж двух ліхаў, Ажына. Я не магу спыніць крываўніка. Ніхто не можа. Пара. Выходзьце. Цудоўна, мае лясныя браты, не дамо ім прайсці. Старога крываўніка чакае парачка неспадзявана, калі ён з'явіцца. З'явіцца? Гэта прадказаў Пяток. А вы добра прасунуліся. Калі пасля гэтага крываўнік не нападзе, я ў ім расчаруюся. Што вы ад мяне хочаце? Я расказаў палёўкам пра подзвігі лаганца. Яны вырашылі, што ён герой. Вітаю! Я вярнуўся! Апалонік. Вітаю, гус, арэх! Глядзіце, хто са мной! Кара! Апалонік сказаў, зноў трэба біцца з крываўнікам. Баюся так. Кара любіць біцца. Хоць хтосьці з нас любіць. Я расказаў і змроку. Кажаны таксама будуць з намі. Змрок прывядзе сваіх сяброў на заходзе. Малайчына, Апалонік. А ніхто з тваіх сяброў не чуў пра Ажыну, Гваздзіка або Спарціну? Калі б яны збеглі, хоць нехта бы іх убачыў. Гус, як думаеш, што яшчэ нам варта зрабіць? Быў бы з намі кіхар, у нас бы быў паветраны патруль для высочвання крываўніка. О, тут у мяне ёсць ідэя. Эліль! Асцярожна! Уцякайце! Вітаю, Апалонік, сябар! Дзякуй, што прыляцеў, скры. Табе адсюль шмат чаго відаць, праўда?
Вітаю там унізе! Гэта скры! Ён прыйшоў на дапамогу! Мы рыхтуемся до вайны, а Апалонік паводзіцца, быццам гэта гульня. Ён малады. Адчуваю сябе старым побач з ім. Скры! Война! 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 Пайдзі супраць арэха і прайграеш, крываўнік. Як прайграў за фрафай. Спыніся, пакуль не позна. Быў момант, калі я хацеў спыніць вайну. З павагі да цябе, Гваздзік. У Эфрафе ты ахвяраваў годнасцю, каб спыніць мяне. А потым ты ахвяраваў жыццём, каб мяне выратаваць. Вы былі маім генералам. І на хвіліну ты прымусіў мяне ўбачыць іншую дарогу да велічы. Магчыма, я пайшоў бы па ёй. Але прыйшоў арэх і спустошыў Эфрафу. І я ўбачыў, што паміж намі няма розніцы. Мой адказ — вайна. Ты не пакінуў арэху выбару, крываўнік. Як і ён мне. Уотаршипскі ўзгорак будзе знішчаны. Война! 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 Ястрабы ядуць мышэй, і нічога не зробіш. Скры абяцаў не есці. Ты нават не ўяўляеш, як мала для мяне значыць яго абяцанне. Годзе, Ханна. Ты патрэбна нам у небе, мы мусім ведаць, што робіць крываўнік яго войска. Вы мусіце ведаць толькі тое, што ў гэтай лапе выстарчыць магіі, каб спыніць іх. І калі ў патрэбны момант я буду ў птушыным жываце, вы пашкадуеце. Добра, дзюбасты, ляцім. Скры! Праз два узмахі крыламі яна зноў будзе ў захапленні ад А палёту. ну-ка змоўкні, дурань! Тут дыхаць цяжка. Один крок у бок, мой дружа, і ажына са спарцінай адправіцца да чорнага труса. Гатовы весці маё войска на Уотаршип, Гваздзік? Так, генерал Крываўнік, гатовы. Да вайны, мае дзікуны! І да перамогі! Война! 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 А ты зусім не гаваркі, скры. Зусім не падобны да кіхара. Трусы! Давай падляцім і паглядзім бліжэй. Скры! Эліль! Эліль! За мной! Гэта ворагі, Скрый, сябар, усім трусам! але не гэтым. Вяртайцеся на дарогу, дурні! Адзін ястраб усіх не забярэ. Рушце! На ястрабе сядзела Ханна. Я ўжо бачыў гэтага ястраба. Яго завуць Скры, а Апалонік выратаваў яго. А кіхар навучыў лятаць. Быццам усё гэта спецыяльна склалася. Так, гэта дакладна не выпадкова. Змоўкні! Скачыце! Як іранічна! Ты здрадзіў Эфрафі і сустрэў ажыну. Цяпер ты здраджваеш Уотаршипу, каб выратаваць яе. Гэта было нізка, спарціна. Паглядзіла, ганец, у цябе цэлая каманда палёвак. А, капітан Сітнік. Дзякуй вялікі, што звярнулі ўвагу на відавочнае. Як толькі я не ўбачыў. Не гавары са мной такім тоне, хлопчак, калі не захацеў добрага бізуна.
Бачили, що ви наробили? Вітаю, конюшина. До приходу кривавника засталося мало часу, і я стараюся говорити серйозно. Ведаю, але гэтыя твае палёўкі? Яны не мае. Скрып! Раскажы, што бачыла, Ханна. У нас няма і шансу супраць іх, арэх. Колькі іх там? Больш, чым нас. І ўсе яны буйнейшыя за нас. Злейшыя за нас. Яны будуць тут да таго, як заўтра ўзыдзе месяц. Як хутка. Той, хто згублены быў, здабудзе дом. Ён трусоў прывядзе напоўненых злом. Але шлях іх пракладзены сілы нябёс. А кіруе разгубленым толькі любоў. О, моя голова. Хто там вядзе на нас злых трусоў, Пяток? Гэта значыць, што Гваздзік вядзе войска крываўніка на Уотершип. Не, ён не здрадзіў бы нам, толькі не Гваздзік. Пяток сказаў, што ім кіруе толькі любоў. Відаць, ажыну і спарціну раскрылі. Крываўнік выкарыстоўвае іх, каб ціснуць на Гваздзіка, каб ён паказаў войску шлях да нас. О, фрыз! Таму мы вернемся да іх ноччу, ты чуеш? І выцягнем Гваздзіка, ажыну і спарціну. Можа, варта адмовіцца ад Уотершипа, арэх? Пачаць новае жыццё ў іншым месцы? Мне шмат пра што трэба падумаць, Ханна. Так, і мне ёсць чым заняцца. Як далёка яшчэ да Уотершипа. Убачым, як выйдзем з лесу. Высокі пагорак проста наперадзе, на ім самотны бук. Чаму ты ім дапамагаеш? Бо ва ўсім гэтым ёсць сэнс. Я разумею, чаму я жывы і што я мушу зрабіць. А я не. Апалонік выратаваў скры, скры выратаваў мяне, ты прывяла мяне ў змрочнадол, крываўнік вярнуўся. Усё так і мусіла адбыцца. Быццам мы ідём па дарозе, якую самі стварылі. Калі да мяне прыйшоў чорны трус, ён сказаў, што я мушу біцца з крываўнікам. Але я буду не адзін, усё вядзе нас на Уотершип. Да апошняй бітвы. Лілі зноў напаў, пане. Нас надта многа на адкрытай прасторы. Чуткі ўжо пайшлі. Лілі прыйдуць па нас. На ноч застанёмся тут. Граніт, арганізуй рыццё схованак. Сланец, на табе абарона перыметра. Дамовіліся! Змрок і яго сябры паляцяць з вамі, Ханна. Пяток, а ты спрабаваў не даць прароцтвам ажыццявіцца? Так, а ні разу не спрацавала. Тое, што мы бачым, мусіць здарыцца. І гэта не змяніць. Калі я быў у чарадзе бліскучага дроту, ведаць, што заўтра наступіць, ужо было прыемна. А цяпер нешта не так, срэбнік, пакуль не. Дзьмухавец! Ратуй! Трымайся, дружа! Я цябе выцягну! Я думаў, што мне канец. Ты герой! Так,
Ён сапраўдны герой. Што за мітусня? Дзьмухавец саштурхнуў у валун. Калі так, ён зможа вырыць яшчэ адзін. Лаганец, ты вольны. Сапраўды вольны. Лаганец! Слізкі ашуканец! Нам трэба дабрацца да Уотэршыпа раней за крываўніка. Гэта можа быць адзіны шанс. Мы і 2 скокаў не зробім. Трэба чакаць. Давай, скры! Наперад! Сустрэнемся ля яра! Дайце мне часу знайсці гваздзіка, ажыну і спарціну. Потым твая чарга, Змрок. Маленькі мышыны перакус, а потым даўгавухія. Аліль! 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 Гей, вы! Прэч з дарогі! Яшчэ адзін Эліль напаў на труса. Можа, і Лілі ўсіх забяруць? Не чакала пачуць такое ад мірнай дачкі Уотэршыпа ажына. Можа, я зашмат пражыла ў змрочнадоле. Падвоіць ахову вязняў. Кажаны, гэта рэхава выхадка. Прэч ад мяне! Ханна! Я прыйшла вас вывесці. Ханна, заскоквай. Хадзем. Схапіць яго! Туды! Схапіць! З усёй моцы! Вярніце іх. Або забійце. Спадзяюся, у цябе ёсць план, Ханна? Забійце іх. Цяпер, скры! Давай! Скры! Не спыняцца. Пераскоквай, Ханна, ты наступная. Я буду біцца з табой, гваздзік. Няма сэнсу паміраць удваіх, ідзі. Наш агульны лёс заканчваецца, гваздзік. Твой час выйшаў. Бяжыце дадому на свой узгорак. Скажыце Арэху, што крываўнік ідзе. Скажыце, што літасці не будзе. Цёмныя дні для цябе амаль скончаныя, гваздзік. Ты біўся годна. Місія блізіцца да завяршэння. Наперадзе галоўная бітва. Ці спынім мы крываўніка, чорны трус? Ці выжывуць мае сябры? Ты будзеш жыць.
и твои сябры будут жить. Але один из вас пакліча мяне з краіны ценяў, каб я забраў тое, што належыць мне, а ён аддасца ў мае цёмныя абдымкі. Я аддам табе сваю будучыню, чорны трус. Забяры ў мяне ўсё, калі гэта выратуе Watership. Жыццё не належыць табе, каб яго аддаваць. Скрый! Дапамажы граніту, Скрый. Вораг! Вораг! Можа. Праз тое, што Апалонік выратаваў цябе, ты выратаваў мяне. Мы ніколі не зразумеем каштоўнасць дабрыні, але мусім верыць у яе. Гвоздик! Я ў парадку. Я жывы! Наперад! Скрый! Не ўпэўнена, што хачу такой увагі, раз ты вырашыў, што сёння твой апошні дзень, лаганец. Я і так збіраўся сказаць, канюшына. Без вас я б не даў рады, сябры. Спарціна! Я баяўся, што згубіў цябе. Мяне так проста не ўзяць. Я казала, што прывяду гвоздзіка. Я расказаў крываўніку, як нас знайсці. Ведаю. Ты мусіў выратаваць ажыну і спарціну. І нават для гэтага спатрэбілася мыш. Але не ўсякая мыш, даражэнькая Ханна. Чым бы не абярнулася апошняя бітва, ніхто не скажа, што мы не зрабілі ўсё магчымае. Мы пераможам, бо змагаемся, каб абараніць тое, што любім. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыяліні-Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.